Кіраўнік МУС пасля крытыкі Лукашэнкі заявіў пра звальненне двух участковых. Украінскія дроны зноў атакавалі склады Wildberries у Расіі. Лукашенка забраў стыпендыю ў аспіранта БНТУ і чарговы раз прызначыў грашовае падтрыманне сыну. Пра гэтыя ды іншыя падзеі серады за найбліжэйшыя хвіліны. Кіраўнік Міністэрства ўнутраных справаў адрэагаваў на крытыку Лукашэнкі, што, цытата, «міліцыянты пакрываюць раскрадальнікаў паліва ў сельскай гаспадарцы». Іван Кубракоў падчас селектарнай нарады заявіў, удалося выявіць двух несумленных участковых инспекторов, которые самостоятельно заключили договора между руководителями агропредприятий и получали дизельное топливо, которые заливали в свои автомобили, что, естественно, не имели права делать. И один, и второй участковый уволены из органов внутренних дел. Кубракоў абурыўся, што, цытата, праз двух нягоднікаў ганьба на ўсю міліцыю. Кіраўнік МУС запатрабаваў данесці да кожнага участковага, што іхная праца пад сталым кантролем, ды падкрэсліў, у пытаннях крадзяжу паліва недатыкальных быць не павінна. Разам з тым Іван Кубракоў даручыў дапамагаць аграрыям і, калі неабходна, перавесці участковых на ўзмоцнены варыянт нясення службы. Украінскія дроны зноў атакавалі склады Wildberries у Расіі. Пасля удараў БПЛА загарэліся два лагістычныя цэнтры маркетплейсу на поўдні краіны – у Краснадары і Невінамыску, Ставропольскага краю. Мясцовыя ўлады паведамілі пра пацярпелых. Пра тое, што ў выніку удараў па складах былі траўмаваныя людзі, паведаміла і заснавальніца Wildberries Таццяна Кім. Паводле яе працаўнікоў аператыўна эвакуявалі, а кампанія разам з профільнымі службамі ліквідуе наступствы атакі. Гэта ўжо другі цягам тыдня напад на лагістычныя цэнтры маркетплейсу. 18 ліпеня пад удар дронаў трапілі комплексы Wildberries у Электрасталі і Падмаскоўі у Катоўску-Тамбовскай вобласці. Потым лагістычнымі магутнасцямі карысталіся і беларускія прадаўцы. Прынамсі, на складах у Электрасталі і Катоўску была каля траціны таварнага запасу касметычнай кампаніі «Модум», піша выданне «Офіс Лайф». А адна з берасцейскіх прадпрымальніц апавяла, што ў выніку атакі на склад у Падмаскоўі яна страціла тавараў на 60 тысячаў рублёў. Савет міністраў звярнуў увагу на кіроўцаў-пачаткоўцаў. Падчас паседжання адмысловай камісіі пры ўрадзе абмеркавалі прафілактыку аварыяў з віны аўтамабілістаў са стажам да 2 гадоў. Чыноўнікі прапанавалі павысіць якасць падрыхтоўкі ў аўташколах, павялічыць гадзіны практыкі і ўвесці навучанне дзеянням у экстрэмальных сітуацыях. На кантролі і аварыі з удзелам дзікіх жывёлінаў. З пачатку года ў выніку такіх інцыдэнтаў загінулі 5 асобаў і 44 атрымалі траўмы. Каб зменшыць колькасць ДТЗ, уздоўж трасаў запланавалі яшчэ больш ставіць сеткавыя агароджы, лазерныя і шумавыя сістэмы адпужвання. Таксама чыноўнікі плануюць развіваць сістэму аўтаматычнай фіксацыі парушэнняў ПДР. З ліпеня такая сістэма уяўляе кіроўцаў, не прышпіленых рамянямі бяспекі або якія размаўляюць праз тэлефон. Акрамя таго, у онлайн-рэжыме фіксуюць праезд па паласе грамадскага транспарту, на чырвоны сігнал святлафора, а таксама парушэнне правілаў паркавання. Міждзяржаўны авіяцыйны камітэт абнародаваў вынікі расследавання аварыі мотадельтаплана каля Менску сёлетняй вясною. Эксперты вызначылі прычыны трагедыі і выкрылі сур'ёзную падмену. Апарат выконваў палёт пад чужымі рэгістрацыйнымі знакамі. Сам лятальны сродак быў без дакументаў, рэгістрацыі і сертыфікату лётнай прыдатнасці. Паводле справаздачы, з якой азнаёмілася выданне «Зеркала», зарэгістраваны апарат застаўся ў ангары, а ў неба паднялі агрэгат з іншым рухавіком і крылом. Фатальным фактарам сталася раптоўная тэрмічная турбулентнасць. Апарат трапіў ва ўзыходную плынь паветра, страціў устойлівасць, перайшоў у абарот і пачаў разбурацца ў паветры. Трагедыя здарылася 14 красавіка паблізу Азерца. Палёт працягваўся менш за хвіліну. Загінулі пілот, былы гітарыст гурта «Свет Алоэ» Руслан Іваноў і 26-гадовая пасажырка. Аспіранта БНТУ Юрыя Касцючэнку пазбавілі прэзідэнцкай стыпендыі праз палітычны прысуд. Маладога навукоўца абвінавацілі ў нібыта спрыянні экстрэмісцкай дзейнасці і ўнеслі ў адпаведны спіс МУС. Распараджэнне пра пазбаўленне стыпендыі падпісаў асабіста Александр Лукашенка, звярнуў увагу Reform.News. У той жа час Лукашенка ў чарговы раз прызначыў прэзідэнцкую стыпендыю малодшаму сыну Мікалаю, які сёлета скончыў 4-ы курс БДУ паводле спецыяльнасці біятэхналогія. Лукашенка-малодшы атрымлівае грашовыя прэміі ад бацькі яшчэ з 1-га курсу. Агулам такія стыпендыі прызначылі амаль 200 студэнтаў. Кожны штомесяц будзе атрымоўваць па 266 рублёў.
З 1 верасня бацькі змогуць правяраць школьныя дзённікі дзяцей праз тэлефон. Праўда, пакуль гэтым ноу-хау змогуць скарыстацца не ўсе. Да інфармацыйнай сістэмы электронная школа далучылі 300 навучальных установаў. Як паведамілі ў Міністэрстве адукацыі, у пілотным праекце будуць выкарыстоўваць не толькі электронны дзённік, але і журналы, і дзённік. Цягам навучальнага года плануюць паступова алічбаваць і астатнія школы, каб паскорыць працу ды зменшыць выкарыстанне паперы. Беларуская адукацыя пераходзіць у электронны фармат адной з апошніх у Еўропе. Напрыклад, у польскіх школах так званыя дзённікі выкарыстоўваюцца ўжо больш за 15 гадоў. Агулам з 1 верасня, паводле папярэдніх звестак Міністэрства адукацыі, да заняткаў у школах прыступяць 1 025 000 вучняў, у тым ліку 87,5 тысяч першакласнікаў. Кампанія «Беларуснафта» адказам у ТРЭЦ выклікала скандал. Карыстальніца соцсеткі запыталася, чаму ў крамах заправак вытворчага аб'яднання няма жаночых сродкаў гігіены. Сетка АЗС адказала, што гэтая катэгорыя тавараў не абавязковая да продажу. Больш за тое, паводле СММ-спецыялістаў, жаночыя сродкі гігіены не запатрабаваныя сярод пакупнікоў. Такі адказ выклікаў абурэнне ў каментарах іншых карыстальніц, якія таксама сутыкнуліся з гэтаю праблемаю. Беларускі задаліся пытаннем, чаму неабходныя для іх рэчы не абавязковыя, у той час як паліцы з алкаголем займаюць на запраўках асноўнае месца. У Міністэрстве антыманапольнага рэгулявання і гандлю ў каментары беларускім медыям адзначылі, што суб'екты раздробнага гандлю самыя распрацоўваюць абавязковы пералік асартыменту тавараў. Новыя віды могуць дадавацца туды на жаданне прадаўца. На вывучэнне ж попыту пакупнікоў ён мае 5 месяцаў. Купіла шампіньёны і трускаўкі, аднак атрымала зусім неапетытныя харчы. Мянчанка замовіла прадукты ў сэрвісе «Е-дастаўка» больш як на 400 рублёў, але частка пакупкі аказалася сапсаванай. Жанчына падзялілася ў ТРЭЦ відэа, дзе паказала прадукты, што былі амаль цалкам пакрытыя плесняю, хаця тэрміны прыдатнасці на пакаванні былі ў норме. У каментарах здагадваюцца, прычынаю мог стацца няправільны рэжым захоўвання прадуктаў у краме, дзе збіралі замову. Прадстаўнікі Еўропту ўжо прынеслі выбачэнні і звязаліся з жанчынай для выпраўлення сітуацыі. Сапраўдны грыбны рай у Клічаўскім раёне. Жыхар Магілёўшчыны адправіўся ў лес усяго на 2 гадзіны, а ўраджай выявіўся уражлівым. Здабыткам мужчына падзяліўся з карыстальнікамі сеціва, піша тэлеграм-канал «Магілёв онлайн». Грыбнік прывёз дадому каля 15 кілаграмаў лісічак. Багаты ўлоў давялося мыць проста ў ванне. І такія рэкорды сёлета могуць стацца масавымі. Навукоўцы з Інстытуту лесу НАН прагназуюць выдатны грыбны сезон, паведамляе выданне .by. Асабліва шмат чакаецца апенек. Праз бураломы і высяканне для іх утварылася ідэальнае асяроддзе. Не падвядуць таксама лісічкі з падбярозавікамі, а вось падасінавікаў праз нястачу вільгаці можа быць крыху менш. Пра развіццё падзеяў о 19 гадзіне апавядуць мае калегі ў аб'ектыве і студыі «Белсат». Самая аператыўная інфармацыя ў нашых сацыяльных сетках. Таксама, калі вам бяспечна, пастаўце лайк гэтаму выданню ў YouTube. Гэтак вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.